Міратварэнне пад ударам. Як Зеленскі і Пуцін перакрэсліваюць надзеі Лукашэнкі сесці за стол перамоваў. Сёння мы разбяромся, як мары Александра Лукашэнкі пра міратворчы трыумф сутыкнуліся з жорсткай рэальнасцю і чаму запрашэнне ад Трампа так і не стала для яго шчаслівым білетам. Паглядзім, як Уладзімір Зеленскі перакрэсліў надзеі Мінска сесці за адзін стол з вялікімі гульцамі і чаму шпіц Лукашэнкі стаў фігурантам міжнароднай палітыкі. Таксама паразважаем, чаму Крэмль так настойліва ратуе свайго саюзніка ад паездкі ў ЗША і якую новую пастку падрыхтавала расійская разведка, каб назаўсёды прывязаць Беларусь да свайго борта. Пачынаем. Пачатак 2026 года. Ва ўкраіне заканчваецца 4-й год вайны. Размовы аб міры, якія вядуць Украіна, Расія і Злучаныя Штаты, знаходзяцца ў фазе, калі размовы ёсць, а міру няма. І ў гэты перамоўны трохкутнік хацелі б патрапіць прадстаўнікі многіх стран, сярод іх і Александр Лукашенко. Жаданне апошняга апынуцца ў стане перагаворшчыкаў падобна вырашыла б многія ягоныя пытанні. У адзін момант сусветнага ізгоя ён мог бы ператварыцца ў магутнага лідара, які вырашае пытанні міру і вайны. Таму, маўляў, ідзіце вы прэч са сваімі пасаджанымі самалётамі, міграцыйнымі крызісамі. Не бачыце, я пытанне сусветнага маштабу рашаю. А самае галоўнае, такім чынам Лукашэнку ўдалося б замазаць сваю адказнасць за саўдзел у вайне. Нібыта, глядзіце, я быў суагрэсарам, а ён гэта прызнаваў, але ж я і закончыў гэтую вайну. Логіка Лукашэнкі магла быць такой або іншай, але відавочна адно. За стол перамоваў ён хацеў трапіць усімі праўдамі і няпраўдамі. Пра гэта ён неаднойчы заяўляў яшчэ ў 2024 годзе, заклікаючы закончыць драчку. Пазней нават стаў саромецца свайго празмернага жадання, што прыйшлося апраўдвацца. Часта круцяць гэта пытанне, казаў ён, як быццам Лукашенка звар'яцее, калі не будзе за сталом перамоваў. Справа не ў Лукашэнку, тут няма асабістых амбіцый. Ну, без мяне будуць там вырашацца пытанні, ну дык там будзе прэзідэнт Расіі, без яго дакладна не будзе перамоваў. Вы што думаеце, ён беларускую пазіцыю не падтрымае? І трэба сказаць, падзеі апошняга часу пачалі даваць Лукашэнку надзею, што ягонае з'яўленне за сталом перамоваў сапраўды не здаецца прывідным. Варта прыгадаць, што ўжо пару месяцаў ён вядзе перамовы з Трампам і прымае ў Мінску спецпрадстаўніка. На еўрапейскім напрамку больш сціпла, але і там ёсць зрухі. Адкрываюцца памежныя пераходы з польскага боку, ёсць пра што паразмаўляць з літоўцамі, фуры іхныя дасюль Беларусі. З Украіны падобна таксама ёсць дыялог. Ужо прэзідэнт Зеленскі не Гніда, а Володя. І нават выкіданне групы палітвязняў без пытанняў праходзіць праз украінскую мяжу. Ёсць і там свой кантакт. І нарэшце вішанка на торце – гэта запрашэнне Лукашэнкі ў Раду міру, за столом якой ён гатовы вырашаць не праблемы нейкай далёкай газы, а пытанні вайны ва ўкраіне. Прапаганда аблізвала гэтае запрашэнне з усіх бакоў. Сапраўды магло падацца, што, як у тым меме, пацан шол к успеху. І раптам 22 студзеня на сусветным эканамічным форуме ў Давосе Уладзімір Зеленскі робіць выпад супраць Лукашэнкі і кажа, што Беларусь з'яўляецца прыкладам таго, што бывае, калі Еўропа дзейнічае нерашуча. Беларусь у 2020-м прыклад, сказаў Зеленскі. Ніхто не дапамог іх людзям. І зараз расійскія ракеты «Арэшнік» размешчаны ў Беларусі з дасяжнасцю да большасці еўрапейскіх краін. Гэтага не было б, калі б беларусы перамаглі ў 2020-м. А пасля пакацілася. 25 студзеня ў Вільні падчас выступу на гадавіне, прысвечанай ушанаванню памяці паўстанцаў 1863-1864 гадоў, Уладзімір Зеленскі адзначае, што шпіц Лукашэнкі мае больш правоў, чым народ Беларусі. І што ў 2020 годзе у беларусаў быў шанец, аднак падтрымка іх тады была недастатковай. А пасля сустракаецца са Святланай Ціханаўскай і запрашае яе ў Кіеў. І абяцае прызначыць спецпрадстаўніка па Беларусі, які б трымаў кантакты з дэмсіламі. І абмяркоўвае падчас сустрэчы магчымае прыцягненне Лукашэнкі да крымінальнай адказнасці за вываз украінскіх дзяцей. І далей Зеленскі не спыняецца і ўжо праз некаторы час звяртаецца наўпрост да беларусаў з заклікам не даць уцягнуць сябе ў вайну, бо такая верагоднасць вельмі высокая. Ён адзначае, што наша краіна і так аказвала самую розную падтрымку Расіі, а зараз такі наогул, маючы расійскі арэшнік, нясе вялікую пагрозу ўкраіне.
Ён намякае, што месцы дыслакацыі гэтых ракет могуць стаць законнымі цэлямі для Ўкраіны. А таксама нагадвае, што па аналагічным размяшчэнні ракет на расійскім палігоне Капусцін-Яр, дзе рускія трымаюць адпаведную зброю, ужо праводзіўся адпаведны ўдар. Таму, кажа Зеленскі, такі наш сігнал Беларусі. Вас могуць уцягнуць у гэтую вайну, і рускія гэтага хочуць. І тут мары Лукашэнкі пра месца за сталом перамоваў растаюць прама на вачах. Не дзіва, што пакуль ад яго не было рэакцыі ні на Шпіца, ні на сустрэчу з Ціханаўскай, ні на арэшнік, ні на крымінальныя справы. Лукашенка стаіўся і, як заўсёды, узмоцнена заняўся ўнутранымі гаспадарчымі пытаннямі. Гэтым разам асвятленнем, ці правільней будзе сказаць ацямненнем, беларускіх гарадоў. Але адказ, канешне, будзе, як заўсёды, на зэдліку ў кароўніку ці на селектарнай нарадзе, каб паказаць, што яго гэтыя пытанні мала хвалююць, у яго вунь каровы, пасяўная. Такі разварот украінскай афіцыйнай палітыкі многія тлумачаць рознымі прычынамі. Адны кажуць, што гэта своеасаблівы адказ на размяшчэнне арэшніка ў Беларусі, пра які згадваў Уладзімір Зеленскі. Другія, што ва ўкраіне перасталі баяцца паўночнага дзеда і зразумелі, што ад яго сапраўды мала што зараз залежыць. Злуй яго ці не злуй, ад гэтага расійскія атакі не спыняюцца. А таму Зеленскі яшчэ і накруціў эмацыйна, заявіўшы, што з Беларусі ідзе пагроза, каб абазначыць чырвоныя лініі. Але на нашу думку, яшчэ адной прычынай можа быць тое, што Уладзімір Зеленскі сапраўды пабачыў. Шансы Лукашэнкі размясціцца за перамоўным сталом побач з Пуціним становяцца ўсё вышэйшымі. А навошта Зеленскіму падчас вырашэння важнага пытання аб міры ў сваёй краіне мець справу не з адным, а з двума дыктатарамі, якія будуць дудзець у адну дудку? Таму не пусціць Лукашэнку на перамовы – гэта значыць вырашыць адну невялікую тактычную задачу. А калі б яшчэ атрымалася падвесці яго пад суд за злачынствы, учыненыя супраць Украіны і украінскіх дзяцей, то гэта было б вырашэннем яшчэ адной задачы – прадэманстраваць Пуціну верагоднасць такога сцэнара. У сувязі з гэтым Зеленскі вельмі хоча закрыць магчымыя шчыліны міратварэння з боку беларускага рэжыму і заяўляе, што гатовы сустракацца на любых тэрыторыях Амерыкі, Еўропы, у любой дзяржаве, акрамя Расіі і Беларусі. Ён падкрэслівае, што Беларусь у гэтым шэрагу стаіць таму, што з'яўляецца саюзнікам у наступе на Украіну ў 2022 годзе. Ці атрымаецца ва ўкраінскага прэзідэнта дасягнуць гэтага, пакуль невядома, бо ў Пуціна на Лукашэнку могуць быць іншыя планы. Так што апынуўся Александр Рыгорович паміж двух валодзяў. У самы раз загадваць жаданне. І мы нават ведаем якое. Але прыйшла бяда, адкуль не чакаў. Крамлёўскаму Валодзю, відаць, міратворчыя памкненні беларускага кіраўніка таксама не надта прыйшліся даспадобы. Таму і сарвалася паездка ў ЗША на пасяджэнне Рады міру па запрашэнні самога Трампа. Пасля тэлефоннай размовы з Уладзімірам Пуціним Александр Рыгорович рэзка адмовіўся ад гэтай ідэі, патлумачыўшы праз сваю прэс-сакратарку гэта тым, што і запрашэнне атрымалі позна, і графік ужо спланаваны, і пытанні ёсць такія, якія немагчыма адкласці, то бок фактычна сам перакрэсліў сваё запаветнае жаданне пасядзець за адным міратворчым сталом побач з іншымі лідарамі свету. Ну а пытанні, якія немагчыма адкласці, намаляваліся вельмі хутка. Цяпер Лукашэнку тэрмінова трэба вывучаць папярэджанне ад расійскай службы знешняй разведкі пра падрыхтоўку каляровай рэвалюцыі ў Беларусі падчас выбараў 2030 года. У гэтым папярэджанні сярод краін, што рыхтуюць рэвалюцыю, на першым месцы стаяць Злучаныя Штаты Амерыкі. Тым самым Крэмль нібыта задае свайму саюзніку простае пытанне. Ну і як вы, Александр Рыгорович, пасля гэтага туды паедзеце? І гэта меркаванне сумленных людзей. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і абавязкова пішыце сваё меркаванне ў каментарах. На платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла. Спасылку ў апісанні. Чытаць артыкул на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі. Але каб не прапусціць новыя меркаванні сумленных людзей, падпішыцеся, і новы матэрыял прыйдзе вам прама на электронную пошту. Галоўнае, памятайце пра бяспеку і ўказвайце электронны адрас без асабовых дадзеных.